Як з'явився огонь на палесе? Отрывок. Был час, коли огню нигде на свете не было у людей. И теплыня им, и светло, усё от соника и шло. Зимою покутывал народ, навокал стюжа, снег и лед. Мороз гуляв як господар, а мані грело сонце з хмар. Награвавшися зимой, пришли до думки усе такой: от солнца бы искрочку одну принесть в нашу страну. Тады просклали мы огонь и грелись об каля яго. А як бы гэта хто зрабіў, калі не маюць людзі крыл? Пасля надумаліся ўсе: огонь нам птушка прынясе, а птушкі дружно на зямлі у часе дым з людзьмі жылі. Пайшлі да птушак грамадой сваёй вялікую бядой. І вось гавораць птушкі: не, далёка так не пляці. Не допросіліся ніяк. Один маленечкі сіняк ляцець да сонца згоду даў, чаго ніхто і не чакаў. Вароны ўсе адразу ў крык: ты прыкусіў бы лепш язык, не даляцець табе да хмар, загінеш ты. Ка! Шкадують птушечки ўсе: маленькі вельмі ты, сусед. Не ашчаслівіш ты людзей, асіраціш сваіх дзяцей. А сінячок дае адказ: бясспрэчна, я слабей за вас, але ж агню няма бліжэй, і ён патрэбен для людзей. И полетел до солнца так один маленечкий синяк.